Выйшаў новы трэйлер Адысеі Нолана, і гэта проста трындзет. Не, сур'ёзна, я ўжо не хацеў нічога здымаць пра кіно, але тут бам, Нолан ізноў дае мне вось гэта нешта. Окей, я разумею, усе ў кіно ўжо паказваюць даўно чорнае такое сярэднявечча, але цяпер у нас ужо ёсць чорная антычнасць. Нешта на тэму зорных войнаў па шчырасці больш атрымалася. Каб вы зразумелі, прыкладны арыгінал такой брані ён выглядае такім чынам. Выглядаюць вось так грэчаскія гапліты прыкладна гэтага перыяду часу, з якога скапіраваны гэты дызайн. Але толькі не ў антычнай Грэцыі Крыстафера Нолана. Тут мы бачым вось нешта такое. Не, я сур'ёзна зараз буду плакаць, гэта проста жахліва. То бок чалавек хацеў перанесці на экран культуру, у якой было прынята апранацца неяк вось так, і зрабіў тое, што мы там толькі што бачылі, так, вось гэтую вялікую палітру чарнаты. Каб вы разумелі, Адысея, я не спецыяліст, так, але Адысея гэта гісторыя, якую грэкі, якія выглядалі так, як на папярэднім слайдзе, яны пісалі яе пра сваё мінулае. Калі прыкладна людзі апраналіся вось такім чынам, як вы бачыце на гары. Што я шчыра скажу, таксама не выглядае крута, але дакладна выглядае ўсё адно лепш, чым вось тое жах, які там паказалі. Больш за тое, у сусвеце Крыстафера Нолана грэкі плаваюць на дракары. Не, гэта літаральна дракар вікінгаў. Грэкаў Нолана яшчэ і так цісне маскуліннасць, што яны ўсе апранаюць штаны. А жывуць гэтыя грэкі ў сусвеце Нолана вось у руінах сваіх жа будоўляў ужо 1000 год яны там стаяць на момант, здаецца, калі Адысея адбываецца. Я тут на асабістасці пераходзіць не хочу, але я чытаў, што ў Крыстафера Нолана, здаецца, ён дальтонік. Вось я, здаецца, разумею, як чалавек, які паглядзеў на культуру, якая выглядала вось так, або вось так, гэта Парфенон, дарэчы, і вырашыў, што вось найлепшы спосаб перадаць гэтую культуру паказаць яе вось так. Гэта раптоўна сяродземнаморскі пляж. Не, сур'ёзна, ўжо рукі апускаюцца. Гэты фільм, так як рэжысёр Нолан, яго пайдуць глядзець усе. Гэта будзе новы стандарт таго, як трэба паказваць антычную Грэцыю. Мы проста жывем у пекле, у якім перамаглі аўтысты, якім трэба, каб увесь іхні будынак быў у адным колеры, шэрым.